Марія, ти цудовна, Маті Бога, ми усі твої діти. Ти зорка на небе, ты Панна святая, ты до трона Бога нашего ведешь. Мария, Ave Мария, у Бога разных ласк для нас проси, каб лепший был свет, ума милости жил, а Мария, борони своих детей. Мария, Ave Мария, у Бога разных ласк для нас проси, каб лепший был свет, у милости жил, а Мария, борони своих детей. Мария, литостива, сёння чуе свет на вуснах слезный жаль. У вачах твоих и смуток, и страх, наши просьбы, о Панна, ты почуй. Мария, Ave Мария, у Бога разных ласк для нас проси, каб лепший был свет, умила, каб лепший был свет, у милости жил, о Мария, борони своих детей. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого, Пан з вами. С Духом Твоим. Пане, успомни про заповед свой, и николи не забывай про житье убогих Твоих. Устань, Пане, оборони справу свою, и выслухай просьбы тых, кто шукает Тебе. Гэтымі словамі молитвы Святого Писания пачинаем святую мшу, падчас якой будем заносить наши супольные молитвы до Бога Отца Небесного за заступництвом Найсвятейшей Панны Марии. В усіх тих просьбах і інтенціях, які ми заносили, об яких молилися падчас набажэнства, а так само ўсё тое, што ляжыць на наших сердцах, каб, дзякуючы нашай супольнай молитве, Ісус Христос выслухаў нас і адарыў нас патрэбнымі ласкамі. А на пачатку перапросім Пана Бога за наши правіны, каб мы могли с чистым сердцем скласти Найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся.
Усемогутный вечный Боже, навученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни у наших сердцах Дух Твоего Сына. Пройди посярод города, посярод Иерусалима, і постав знак Тау на чолах людей, які уздихають і смуткують з причини усьої агіди, що твориться у їм. А іншим сказав: як почув я, ідіть по городі слідом за їм і забивайте. Нехай не шкодує вока ваше, не майте літості, старого, юнака, дівчини, дітей і жанчин позабивайте дощенту. Однак не підступайте ні до кого, на яким убачиться знак Тау. Почніться з моєї святині. І вони почали со старейшин, що були перед святиней, і сказав їм: зганьбите святиню і наповните понадворки забитими. Виходьте. І вони вийшли і забивали тих, хто був у городі. Хвала Пана одійшла з порога святині і спинилася над херубимами. І херубими, піднявши крила свої, узвисилися над землею передо мною. Коли вони одиходили, колесниці йшли разом з іми. Яны спинилися каля входу у восходнюю браму дома Пана, і хвала Бога Ізраїля була перед імі. Гэта была живая істота, яку я бачив перед Богом Ізраїля над ракою Хабар, і зрозумів, што гэта херубімы. У кожнага з 4 было по 4 твары, кожны меў по 4 крылы і падабенства чалавечых рук пад сваімі крыламі, а падабенства твараў іхніх нагадвала тыя твары, што я бачыў над ракой Хабар. Кожны ішоў проста наперад. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Понад небесами слава Пана Бога. Понад небесами слава Пана Бога. Хвалите слуги Пана, хвалите ім'я Пана. Няхай буде ім'я Пана благословлено тепер і навеки. Понад небесами слава Пана Бога. От усходу сонця до заходу няхай буде прославлено ім'я Пана. Узвышений Пан над усіми народами, понад небесами слава Ягоная. Понад небесами слава Пана Бога. Хто подобний до Пана Бога нашого, який схиляється, каб поглядеть на небо і землю, який подимає бідного з пилу
і са смецця ўзносіць убогага. Понад небесами слава Пана Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бог у Христе по своим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тебе, Пане. U той час Jezus сказал своим учням: «Коли ж не послухается их, скажи костелу, а коли костела не послухается, то нехай он будет для тебе, як язычник и мытник. Сапраўды кажу вам, усё, что вы звяжете на землі, будзе звязана ў небе, і ўсё, што развяжаце на зямлі, будзе развязана ў небе. Зноў жа, сапраўды кажу вам, што калі б двое з вас на зямлі згодна прасілі нейкай рэчы, то станецца ім ад Айца майго, які ў небёсах. Бо дзе двое ці трое сабраліся ў імя маё, там я ёсць сярод іх». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте на хвилинку, коли ласка. У своїй książce «Малий принц» Екзюпері написав такі слови. У чоловіка вельми мало сяброў, близьких особ. Бо чоловік не має вельми шмат часу. Турботи, клопоти штоденного життя. І тому призвичаївся потрібні речі купляти у магазині. Але сябра чи близької особи у магазині не купимо. І тому вельми мало у нас сяброў, а як ёсць, вельми часто їх губляем альбо не маем. Я табе не прабачу, я цябе ненавіджу. Ты мяне здрадзіў, я ніколі табе не дарую. Я заўсёды буду памятаць. Я ніколі у сваім сэрцы не забуду тое, што ты мне ўчыніў. Я так спадзяваўся на цябе. Гэты ліст такіх чи іншых падобных слоў можна працягваць вельмі доўга. І, напэўна, яны знаёмыя кожнаму з нас. І вось сёння Jesús Chrystus у сваім Євангелі пакідае нам вельмі важныя словы, дапамогу у вырашэнні гэтай праблемы, якая актуальная заўсёды і сёння, і, напэўна, ад пачатку і будзе да сканчэння свету. Гэты тэмат вельмі болячы. Ён часам не пакідае нас, і мы замыкаемся ў гэтым, чи наадварот не можам знайсці выйсця. Як вырашыць гэтую праблему? Праблему адносін паміж людзьмі. І Jesús сёння дае нам падсказку, дапамогу, нясе як быццам святло і вырашэнне гэтай праблемы, асабліва канфліктных сітуацый. Сёння Jesús ставя перад намі брата, які саграшыў супраць мяне. Вельмі важны момант, на які мы не звяртаем увагі. Jesús намагаецца, каб мы рабілі ўсё, каб навярнуць на добры шлях і вярнуць майго брата. Каб направіць гэтую незгоду.
Ісус Христос кажа, калі саграшыць супраць цябе брат твой, пайдзі і дакары яго сам-насам. Калі саграшыў брат твой, ідзі і паразмаўляй з ім. Ісус Христос тут не ўспамінае ні пра боль, ні пра крыўду, якую мне задаў гэты крыўдзіцель, тая іншая асоба. Але Ісус Христос намагаецца, каб мы з імі, хто мне прычыніў крыўду, альбо я, каб прыйсці і паразмаўляць. Як жа гэта вельмі цяжка ўчыніць. Гэтаму перашкаджае мая ганарлівасць, мая пыха. І вось у чым найвялікшая праблема. Мы унутры не згаджаемся з гэтым, не можам пераканаць самога сябе, пабароць сябе. Лягчэй праклінаць, абмаўляць, трымаць гэтую ненавісць унутры, але падысці паразмаўляць. Ісус вельмі прагне уратаваць і мяне, і яго. Ісус Христос стаіць сярод нас. Ён адчыняе сваё сэрца, каб мы бралі гэтую Божую ласку ад яго, і каб мы адчынілі сваё сэрца на ягоную благадаць. Ці гатова я сёння падзяліцца з ім гэтым цярпеннем, боллю, можа, якая трывае яшчэ ва мне? Ці гатовы я расказаць пра тое, што мне найбольш баліць? Сённяшняе разважанне гэта не столькі для таго, каб я слухаў. Так, вельмі важна услухацца, але прапаную, каб мы больш за ўсё задавалі пытанні сабе, шчыра, калі захачу. Слухаючы, я пытаю сябе, чи я яшчэ памятаю тых людзей, тыя справы, якія мне баляць. Чи я яшчэ памятаю пра тое і пра тых людзей, якія мне учынілі крыўду, а можа, я пакрыўдзіў кагосьці, і гэта мне дакучае. Чи свабодны я на сённяшні момант ад гэтай крыўды? Чи свабодны я ад таго, каб не разважаць пра тое, што было, можа, некалі? Чи высвабадзіўся я ад гэтага? Умілаваны ў Хрысце, пану, браты і сёстры, Ісус прагне маёй свабоды. Вельмі важны момант таксама запытаць сябе, чи разумею я, які вялікі дар я атрымаў ад Бога ў сакраменце паяднання, ў сакраменце споведзі. Калі я прыходжу туды, што я магу даць Езусу падчас гэтага сакраменту? Так, даць. Бо Езус Христос дае мне вельмі шмат. Ён дае мне дараванне маіх правін. А чи я магу ўчыніць тое самае? Чи я гатовы таксама даць тое, што дае мне Езус, як у малітве «Ойча наш»? І прабач мне мае правіны, як я адпускаю вінаватым маім. Моц супольнай малітвы. Ісус запрашае, каб мы падзяліліся сёння з ім і радасцю, і боллю. Што я хацеў, хто мяне пакрыўдзіў і каго пакрыўдзіў я. Аман.
Згодна просім Айца, які ёсць у небе, у інтэнцыях Касцёла і ўсяго свету. Молімся за ўсіх, хто верыць у Хрыста, каб яны заўсёды жылі ў згодзе, Цябе просім. Молімся за тых, хто шчыра клапоціцца пра супакой у свеце, каб Пан Бог благаслаўляў іх, Цябе просім. Молімся за юрыстаў, каб у працы яны кіраваліся прынцыпамі праўды і справядлівасці, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святароў, каб у сакраменце паяднання яны развязвалі путы людскіх грахоў, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія заносім да Бога падчас імшы складковай, каб Маці Найсвятшая заступалася за намі, а Бог адарыў нас патрэбнымі ласкамі, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы памяталі, што Христус заўсёды з намі, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ojcze, wysłuchaj nasze prośby i zjednaj nas u imię Twojego Syna, Jezusa Chrysta, jaki żywie i woladareć na wieki wieczne. Amen. О Марія, Маті Бога, Ти не гардиш анікога, хто в недоліті у потребі, звернеться трон Твой у небі. О Марія, моли Сина, Ти надія грешних одина. Дикий я грешник негодний, як син да матулі родной, да Тебе, Маті ласкава, шлю покорной просьбы слова. О Марія, моли Сина, Ти надія грешних одина. Молитесь, браты и сестры, как мы и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Пане наш Боже, прийми ласкаво дари, які Ти сам уділив Костюлу, і своєю моцею перемені їх у сакрамент, який дає нам збавлення, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты у любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівае асуджэнне, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці праз Хрыста Пана нашага. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, Небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе,
асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пейце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. I z duchem Twoim. Перадайце ближняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш
береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба крытый для мяне. Сердце у покоры, Боже, пред Тобой, бачить невымерность величи Твоей. Зрок и смак и дотык манять про Тебе. Только слыху верить я могу теперь. Веру моцно в тое, что сказал Бог Сын. Словы вечной правды мае Он один. Боскую натуру скрыў ты ў смерти час. Сёння ж і людскую утаіў ад нас. Веру ты сапраўдны Бог і чалавек. Дай прашу у небе быть с Тобой навек. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй и надею пошли. Молимся. Боже наш Отче, нехай удел святой коммунии дасть нам збавление и умацує нас у світлі Твоєї правди, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословит нас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святым. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу, что за гэты день зрабили. Перагледь наш Божа милый, умацуй святые чины и прабач усе провины. Калі дрема супокоить, и во сне дай быть с Тобою, пошлите верный сторож человека. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа,
Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Цяпер